спрабаваў ёй прапанаваць свет, але яна не паверыла. Ён абяцаў ёй багацце, абяцаў, што яна стане зоркай. Але ўсё гэта толькі словы, за якімі хаваецца пустата. Яна адхіліла яго прапанову і ўцякла, пакінуўшы яго сам на сам з яго марамі. Яна ведала, што каханне нельга купіць за грошы, ніякія багацці не змогуць замяніць шчырых пачуццяў. Ён спрабаваў яе ўтрымаць, але яна была непахісная. Яна адмовілася ад яго свету, дзе ўсё купляецца і прадаецца. Яна выбрала шлях сумленнасці і любові, нават калі гэта азначала адмову ад багацця і камфорту. Каханне за грошы — гэта ілюзія. Золата можа сагрэць рукі, але не душу. Толькі сапраўдная любоў здольная зрабіць чалавека шчаслівым. Ён не зразумеў яе выбару і застаўся адзін са сваімі марамі пра багацце і лады. Але яна знайшла сваё шчасце ў каханні, а не ў грошах. І гэта стала для яе самым важным у жыцці.